Чаханёла угледзіць ім нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся у адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся у адно. Твой сон пафарбаваны срэбра. Застаюся ветра. У думках я паўтараю словы, якія нікому не сказаць, угледзіць тваіх пачах анёла, угледзіць і нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся у адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся, каб нашы дрэвы перапляліся у адно. Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады снова встретиться с вами у телекавярни «Вечерний Витебск». Всем добрый вечер, витаю тебе, Сержук, и повинен сказать, что я вельми люблю, коли ты побач, потому что это означает, что до нас приходит некий музычный гурт. Конечно, и это вельми... Так, и снова в нашей студии уже были у нас ранее, это самый сонечный, такие радостный, житедайный, романтичный гурт столичный, гурт Нави, Артем и Ксюша, добрый вечер. Добрый вечер. Вельми приемно снова с вами встретиться в этой студии. Уже с нашей встречи прошло 10-1,5 года, вы были у минулым годзе, дзесьці ў красавіку. Я думаю, за гэты час шмат што ўжо адбылося ў вашым жыцці, так, і ёсць пра што сёння паразмаўляць. Я думаю, што пачнем мы з таго, што вы рыхтуеце новы альбом. Паўсюль ідзе рэклама, што 14 лютага, ну, канешне ж, дата абрана, я думаю, не выпадкова. 14 лютага новы альбом выходзіць у вас, з чым віншуем папярэдне. Вось крыху пра гэта зараз. Што ў вас адбываецца, на якой стадыі новы альбом? Ну, па-перше, дата абрана не выпадкова, таму што я таксама так вырашыла, мы пасля толькі знайшлі і ўспомнілі, што мы пазнаёміліся. Мы пазнаёміліся 14-го. У гэты дзень, таму гэта такі сімвалічны дзень, які мы не можам мінуць. Мы зараз гэта ваша гадавіна, такія ўгодкі. Ну, так, можна так сказаць. Ну, проста гэта сімвалічна для нас асабіста, што гэта знаёмства прывяло да таго, што ёсць зараз, без чаго мы не можам жыць. Это наша справа и наша музыка. Мы рыхтуем новы альбом, назву и дата релиза у интернете пакуль невядома. Мы не будем говорить и рассказывать, але все ж таки тое, что это будут новые песни, якія яшчэ ніхто амаль не чуў, гэта дакладна. Будзе каля 10, дакладна 10 песень, і ну, гэта такая больш, напэўна, сур'ёзная праца.
Мы зайгралі поўным гукам і пакуль зараз вырашаецца пытанне, якім спосабам гэты альбом будзе прэзентаваны. Амаль што вырашана яно. Ну так, ну, амаль што вырашана. Я выгляджу, што Ксюша ўжо пасказала і назву. Всё, Арцём, каб не сурочыць, ён вам шыць і трымае. Не, насамрэч, не. Просто мы вельмі доўга аб гэтым гаварым, мы вельмі доўга планавалі гэты альбом. Мы такія шчаслівыя, што зараз мы ўжо амаль што скончылі працу над ім. Таму вось гэты момант, як ён будзе там і яшчэ нешта там назва, гэта ўжо такая, ну, дробязь. Ну, так, гэта дробязь. Галоўная песня, якія там туды ўвойдуць і не мяне мы, канешне, некалькі сюрпрызаў. Так. Угу. Першы пластинку... сюрпрыз. Ці можна? Ну, адзін, можна. Спала, можна гэта падзін. Ну, першы сюрпрыз ёсць такі, што нас вось-вось выйдзе такі сінгл з альбому, які мы зрабілі разам з вельмі таленавітым чалавекам, гэта Яўгеній Грышкавец. Вось, і так адбылося, што... Яны ў нас перахапілі гэтае пытанне. Так, у нас будзе вось гэты дуэт, трыа амаль што, і мне вельмі падабаецца гэтая песня, яна вельмі такая моцная і... Там шмат чаго адбываецца, але не ведаю, ці зразумеюць адразу слухачы пра гэта. Ну, гэта маё меркаванне такое наконт гэтай песні, але мне вельмі падабаецца, што ён менавіта на гэтую першую звярнуў упершыню ўвагу. І сказаў, вось гэтай песняй абавязкова я папрацую, вось. Нам трэба пачаць, таму што мы плануем не адну песню запісаць разам. Так. Карацей, гэта калі былі... Прабач, у нас ёсць нават фото, якім вы падзяліліся з вашымі слухачамі, і зараз нашы тэлеглядачы змогуць пабачыць гэта. Так, там не толькі Грышкавец, там яшчэ і Алег Нестеров ёсць таксама побач. Тлумачце. Так, калі ўжо тут каліцеся, што там і Нестеров робіць, што робіць Мегаполіс? Па-першае, гэты фотаздымак зроблены на студыю ў Маскве, дзе мы прыехалі запісваць гэту песню. Гэта тая самая студыя, адкуль пачынаў свой шлях і Найк Барзоў, запісаўшы там вядомы альбом «Заноза» і... Маша Медведзі. Ну, карацей, шмат вядомых гуртоў, якія выйшлі з пад рукі Алега Нестерова і лейбла «Снегіры». Таму зараз мы вядзем гаворку і вельмі так актыўна, мы так пранікліся адзін да аднаго, што да Яўгена Грышкаўца, што да Алега. І сумесная праца абавязкова будзе і працягнецца. І хутчэй за ўсё, што гэты альбом мы зможам выпускаць пад лейблам. Але ўсё ж такі, такіх падрабязнасцей пакуль мы не ведаем самі дакладна. Карацей, гэта нешта, ну, так, калі Грышкавец супрацоўнічаў з гуртом «Бігудзі», потым «Мых за врэбі», то бок зараз надышоў час «Наві». Не, ну... Ну, чаму не? Мабыць... Ну, гэта не альбом паўнавартасны з Яўгеннім Грышкаўцом і гуртом «Наві». Але ён, мабыць, і выйдзе. Карацей, вось бачыце, мы самі не ведаем. Ну, пакуль ёсць толькі адна песня. Яны заблыталі ўсіх зараз. Не, ну, я ведаю, што... Ну, вы павінны ведаць, як вы пазнаёміліся з Яўгеннім Грышкаўцом. Гэта самае цікавае ўвогуле з гэтай гісторыі. Таму што... Тое, што адбываецца ўвогуле ў нашым жыцці, ў нашай творчасці, гэта заўсёды штосьці нечаканае і штосьці выпадковае, асабліва для нас. Гэта быў канец красавіка, у нас быў канцэрт у горадзе... Гомель. У горадзе Гомель. І нам сказалі, што вось прыехаў, учора быў спектакль Яўгена Грышкаўца, і мабыць ён завітае на канцэрт. Ён прыйшоў, ён даседзіў да канца, паглядзеў канцэрт, мы цудоўна паразмаўлялі пасля. Ён пакінуў свой нумар тэлефону і з гэтага пачалася, ну, штосьці такое нечаканае для нас. Мы вельмі лёгка пачалі перапісвацца і адаслалі яму дэмкі, якія яму вельмі спадабаліся. Ён вырашыў, што трэба штосьці зрабіць. І так пачалася вось гэта гісторыя з песні, якую мы пасля запісалі. Ён пазнаёміў нас з Алегам, так. І мы пасля пазнаёміліся асабіста, вось непасрэдна. Таму ўсё ж такі вось такая выпадковасць і нечаканасць, напэўна, і прывяла да таго, што будзе называцца вялікай справай у будучыні. Вось так. Так. Ну, калі вы да нас прыязджалі ў мінулы раз, мы толькі размаўлялі пра тое, што вы рыхтуецеся да выступу сумеснага, ну, не сумеснага, на адной сцэне з Ніно Катамадзе. Тады вельмі хваляваліся, гэта так крута з Катамадзе выступіць на адным фестывалі. Як уражанне вось пасля сустрэчы з Ніно? Пасля мы сустрэліся вы ўвогуле, мы сустрэліся. Мы добра зараз знаёмыя і так сябруем, можна сказаць, з гуртом «Мых за врэбі», таму што мы перасякаліся не адзін раз.
Таму так само з грузінскім. Грузінскую кроў мы адчулі, што гэта за людзі, адкрытыя, шчырыя. І пасля гэтага было шмат фестываляў, асабліва гэтае лета і вясна, дзе мы праездзілі вельмі шмат, ну, стоячы на сцэне з рознымі вядомымі музыкамі, і для нас гэта вялікі гонар ісці далей і рабіць штосьці новае. Ну, зараз вы толькі, я так разумею, недавно вернуліся з фестывалі з Польшы «Бардуцкая восень». Так, так само там выступ. Там наш земляк Міхаіл Рубін таксама атрымаў прыз, дарэчы, з Віцебска. А, так, мы ведаем. Другое месца, так? Так, другое месца. Гэта Міша Рубін наш з Рубай, ну, гэта ўжо амаль што Віцебск. Вось, таму лічым сваім, канешне. А як вы ставіцеся ўвогуле да «Бардуцкай»? Таму што, ну, «Бардуцкай», чаму вас запрасілі на «Бардуцкую»? Ну, гэта мы трэці раз запар, і мы рыхтуем кожны раз такую адмысловую праграму. Нас запрашаюць вось ужо 3 гады. І вельмі прыемна, што публіка адчувае і ўспрымае нашу музыку. То бок у гэты раз мы прыехалі поўным гукам, і гэта было не такое, не наша звычайнае выступленне поўным гукам. Гэта было больш мягка, гэта быў такі анплакт, а такога мы проста кайфанулі. Такі прафесійныя барды. Ну, вельмі прыемна. То бок «Бардуцкая восень» — гэта не літаральна слова «бард». Барды там, нема вогнішча там. Паняцце. Гарбата там, так, да, дзесьці. Так. Гэта крута, што фестываль мае ўсё ж такі свае рамкі, але і расширае іх. А мне падалося, што вось у гэтым годзе вельмі класна, класныя ўдзельнікі былі і канкурсанты, што зараз вось такая, ну, як гэта сказаць, нема ўжо таго класічнага ўспрымання барда, ці «Бардуцкай восені» наогул як фестывалю, таму што ён больш такі сучасны, і там вельмі шмат цікавых сучасных музыкаў, якія граюць такі трошку андэграўнд. І мне падаецца, што гэта класна, што такая ўжо іншая гісторыя ў фестывалі, ён жыве, ўжо 23-й фестываль, і ён кожны раз нейкі непаўторны, і ў той жа час ён такі, вось, кожны раз адна і тая ж атмасфера, і такая цёплая, вельмі, вельмі так па-сямейнаму, і вось мне гэта так падабаецца, я вельмі шчаслівая, што ён жыве. А вось, напрыклад, калі б вас пазвалі на фестываль, які ў добрых бардаўскіх традыцыях, з гітарай нават, з вогнішчам, з гэтай усёй атмасферы, вы бы згадзіліся на нейкі выступ? Ну, па-перше, нас не звалі, таму што... А ці ёсць зараз яшчэ такі фестываль? Не, канешне, ёсць. Ёсць такі опэн-эйры, канешне. Ёсць такі вядомы бард Анатолі Длускі. І мы так аднойчы сустракаліся на перадачы ў яго, то бок калісьці Аня нас калісьці запрашалі на такі канцэрт, але ў нас проста не атрымалася. Ну, я не ведаю, мы не зусім з гэтай тусоўкі. Мы трошку барды, але мы крыху больш, чым то бок барды. Па-першае, трэба адрозніваць бард і аўтар-выканаўца. Трэба адрозніваць. Ўсё ж такі, я лічу, бард гэта больш аматар. Гэта чалавек, які хоча простымі словамі сказаць пра штосьці такое звычайнае, пра тое, што будзе разумець кожны. І гэта трэба ведаць і разгаліноўваць, таму што бард не робіць акцэнт на музыку, на распеўкі, на мелодыю, таму што збольшага ўсе бардаўскія песні гэта адны і тыя ж акорды, адны і тыя ж мелодыі. О, я так сама магу. Гэта ўсё і так мы разумеем. То бок штосьці сказаць ад душы. А мы таксама гаворым ад душы, у нас таксама шмат такі, але не вось так, як больш шум зайграў. Так, проста глыбокі сэнс у музыку. Вось маю на ўвазе гэта. Добра, ну вось адна значная культурная падзея ў нашым горадзе ўжо здзейснілася, да, на віў Віцебску, дзякуй Богу. Але ж якія яшчэ культурныя падзеі ў нашым Віцебску адбываюцца, зараз даведаемся разам з нашай афішы. ноября музей-усадьба Ильи Репина Здравнева приглашает на выставку живописи «Репин и передвижники». В экспозицию вошли копии работ художников-передвижников XIX века, известные во всем мире. Открыто отказываясь от академической направленности в живописи, передвижники вдохновлялись идеями народничества, реалистическим стилем написания картин и стремлением развивать любовь к искусству среди всех социальных классов. Выставка работает с 10:00. Витебская областная филармония представляет музыкально-игровую интерактивную программу для детей «Карамелька и горошинка» на Карибских островах.
Путешествие по морям, поиски клада с веселыми песнями и играми – в такие приключения зовут неутомимые Карамелька и Горошенко. Их веселый нрав и забавные песенки знакомы детворе по программе «Давайте поиграем в цирк». Теперь полюбившиеся герои придумали для ребят новые игры и приключения на Карибских островах. Начало представления в 11:00. Белорусский театр «Лялька» приглашает на юбилей заслуженного деятеля искусств Республики Беларусь Виктора Климчука «Ляльке просусё жыццё». Создатель и неизменный художественный руководитель театра «Лялька» раскроет тайны своего мастерства. Зрителей ждут неожиданные встречи, творческие исследования, секреты и сюрпризы от юбиляра, гостей, актеров и кукол театра. Начало в 15:00. 13 ноября Белорусский театр «Лялька» представит интерактивную сказку для детей «Осторожно, Соня». Маленькая Соня остается дома одна и исследует все, что попадается ей на пути. А юным зрителям предстоит обучить Соню правилам безопасного поведения и предостеречь ее от опасностей. Начало в 11:00. Витебский художественный музей представляет выставку живописи Александра Рыбакова «Чем живу и дышу». В каждой картине художника чувствуется любовь, восхищение и преклонение перед природой в целом и перед чудесными уголками Витебщины в частности. Живописные работы художника дышат теплотой, нежностью и гармонией. Зрителю представится возможность увидеть самые лирические оттенки и почувствовать неиссякаемую кладовую вдохновение. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию в двух действиях «Дивная миссис Сэвидж». Трое наследников богатой вдовы запирают ее в сумасшедшем доме и изо всех сил пытаются выведать, где спрятаны несметные сокровища. Чудная вдова заставит алчных наследников пойти на безумство ради призрачных миллионов, а сама получит возможность взглянуть на мир по-новому. Начало спектакля в 18:00. Вось такие подеи отбываются в нашем городе, те еще отбудутся. Раем их, конечно же, наведывать и, как завжды, зычу вам поширать свой далегляд. Але мы звертаемся до Артема и Ксюши, наших чудовных сонечных людей. Ну, коли мы уже почали такую говорку на конт дуэта, ваших знакомств, Джо Стоун. Джо Стоун, ну я сразу говорю, Джо Стоун, Олег Хоменко. Мне за это треба потлумачыць, хто такая. Хто такая Джо Стоун? Ну, гэта мы дакладна не ведалі да канца, хто гэта за чалавек, а пасля калі мы ўсё ж такі мы ведалі некалькі песень, але пасля калі мы сустрэліся, паразмаўлялі, мы даведаліся, што чалавек, які мае грэмі, які супрацоўнічаў і сябруе з Мікам Джагерам, гэта такая брытанская соул-спявачка, якая вельмі папулярна ў Еўропі і там, дзе яна асабліва працуе ў Брытаніі і жыве. Нам написал их менеджер, что... Это вам написали, с вами связались? Так, так. Просто пришел лист нам на почту. В рамках тура яна приезжаю в Украину, и там знаходит певный гурт, с яким что-то заспевает. Ненавито ту песню, якую спевает той самый гурт. И на той же мове. И так. Гэта было вельмі важна. Яна ў кожнай краіне знаходзіць гурт, які спявае на роднай мове там, і вось, ну, як прадставіць вось гэтую культуру. Яна такі, я не ведаю, блок робіць ці нешта такое. І вось абдымі мяне. Ну так, мы вырашылі, што мы заспяваем песню, якую з якой пачалася ўся наша гісторыя, гэта песня «Абдымі мяне». Яна вельмі простая, і пасля таго, як мы сустрэліся, гэта быў просто, ну, вельмі таленавіты, адкрыты чалавек, вельмі просты чалавек. І мне здаецца, што гэта вялікі прыклад, трэба браць нашым беларускім музыкантам, якія спрабуюць сябе штосьці там паказваць, што нават калі ты маеш грэні, ты чалавек у першую чаргу, і ты тут для пэўнай місіі, для таго, каб стварыць штосьці светлае, шчырае і падараваць людзям штосьці, гэта самае галоўнае. І наша сустрэча ўсё ж такі вельмі натхніла нас. Мы заспявалі «Абдымі», яна прыйшла з такім лістікам, дзе была напісана транскрыпцыя «Абдымі мяне», і ў яе вельмі добра атрымалася, гэта сапраўды факт. Ну, вось зараз нашы гледачы змогуць паглядзець невялікі гэты фрагмент, а вы, калі ласка, які мы знайшлі ў інтэрнэце, а вы, калі ласка, патлумачце вось наконт гэтай транскрыпцыі, хто яе зрабіў, гэта ваша ініцыятыва, ці яна ўжо падрыхтаваная была? Лацініцай напісаў проста якія ў песні «Абдымі мяне» і даслаў, і ўсё. Яна ўжо сама наслыхаў. Зараз можна пачуць і паглядзець. А дзе гэта было ў цэнтры? Гэта за чырвоным касцёлам. За чырвоным касцёлам, так. А вось гэтае месца?
Give me a heart, please. Гэта яе імправізацыя, гэта так класна было. Так. И гэта сустрэча натхніла? Конечно. Натхніла на тую, на працу. Зараз это была такая раніца, и мы такие, мы шли. Было 6 годин раніцы. И мы думали, боже, навошта мы туды ідзем? 6 годин, думаешь, як спяваць? Не, мы яшчэ не ведалі пра Грэмі. И потом мы пришли, и там я была команда, якая так само была вельми просто, вельми классно, или я не так размовляю на ангельской мове, что мы не одразу зразумели, что отбывается. И яны так, ну, ты повинен разуметь мою мову. Вот так это было. Вот так. Ну и мы такие. Британцы. Да, я, окей, окей. Ну, после мы так включились, мы прочнулись, и это было классно. Мы провели разом, ну, каля годины, мабуть, нават больш. І гэта было круто. Мы не пашкадавалі, і вялікі дзякуй Джо Стоун за тое, што яна стварае і паказвае сваім слухачам тое, што адбываецца ў розных краінах. Ну, мы можам чакаць нейкае супрацоўніцтва далейшае, вашай дружы, як з Грышканцом, напрыклад. Я думаю, што не. Пакуль у нас і ў яе асабліва, няма такой мэты. І не ведаю, ці ёсць у гэтым сэнс. У нас няма пэўных кропак такіх, дзе мы можам сустракацца. Таму, ну, я не ведаю, што гэта прывядзе да яшчэ чаго большага. Будзе класна, калі мы сустрэнем. Так, калі мы сустрэнемся яшчэ, так? Так. Олег Хаменко. Яшчэ ўжо вось ўжо падыдзем і да гэтай персаналі, я думаю, што Джо Стоун гэта брытанка, але Олег Хаменко для беларусы, для беларусы не менш значная персона, гэта, ну, Олег Георгіевіч Хаменко гэта наш вялікі сябра. Сябра, мы з ім вельмі сябруем, ён такі шчыры чалавек, такі просты, такі вось, ну, заўсёды дапаможа і нават у нас былі такія працы, калі мы потым мы даведаваліся, што гэта ён прапанаваў нас там на гэту працу. То есть гэта чалавек, які проста, ну вось адносіцца да нас так з любоўю, з такой шчырасцю, што бацькоўскай. Так, бацькоўскай вельмі. Так, так, бацькоўскай. І чым для нас прыемны фестываль Бардовская восень у Польшчы, таму што менавіта першы раз, калі мы паехалі на фестываль, мы ехалі разам з Олегам Георгіевичам Хаменко ў адной машыне і вярталіся назад. Мы вельмі так пазнаёміліся і пасля ўсё звязалася да таго, што мы запісалі разам песню. І вельмі шчыра бачым адзін аднаго і радуемся, калі адбываецца сустракацца, вось здарацца нам сустрэцца на якім-небудзь мерапрыемстве. А калі ён сустракае, то окей, Артём, ён кажа, ну, малое прывітанне. Малое прывітанне? Так. Ой, як же ж яшчэ. Сёння вы прыехалі да нас у Віцебск з канцэртам у дзяржаўны ўніверсітэт. Так. Я ведаю, што не так даўно таксама і ў Менску ў вас, ва ўніверсітэце культуры, так, быў выступ. Гэта можна назваць ўжо такой нейкай традыцыяй, што вы будзеце рабіць, скажам, нейкі тур па навучальных установах? Ну, мы думалі аб гэтым, але ў Мінску была сустрэча. Гэта не быў канцэрт, такі паўнавартасны, гэта быў. Была сустрэча, творчая сустрэча, мы проста паразмаўлялі, паадказвалі на пытанні, якія яны падрыхтавалі, і ўсё. То есть, ну і праспявалі там 2-3 песні. Карацей, мы пакуль не плануем тур, таму што нас запрашаюць, мы прыязджаем. Таму што студэнты – гэта студэнты, мы самі былі студэнтамі, і я дакладна памятаю, калі мне хтосьці будзе казаць, ідзі на гэты гурт, то я, канешне ж, не пайду. Я пайду сам, калі я захачу, калі будзе ініцыятыва, ну, запрасіць, сказаць і захацець, каб гэты гурт прыехаў. Карацей, мы шчаслівыя быць у Віцебску. Ну, просто я зараз вось чытаў інтэрв'ю з адным з нашых таксама знакамітых гуртоў з Рэліктам, да, яны казалі, што 100 канцэртаў можна ў Беларусі зрабіць і стаць папулярным пасля гэтага. Ну, гэта ўсё так адносна, насамрэч, што для чаго можа быць кропкай станаўлення папулярнасці ў нашай краіне? Гэта што? Хутчэй за ўсё, гэта большае мільгаценне на тэлебачанні. Ці вось, да, удзел, напрыклад, у песні года. Ну, я не зусім разумею да канца, што гэта праект можа прынесці зараз. Наколькі песні года яна вось зараз актуальна, ну, ў Беларусі? Я лічу не наколькі ўвогуле. Але вы ўдзельнічаеце ўсё роўна? Канешне, таму што мы працуем з камандой прафесіяналаў. На экранах, так, ўсё роўна. Тыя, хто працуе на канале АНТ, гэта вялікія прафесіяналы сваёй справы.
Нам приемно, конечно, принять удел у концерте, заспевать что-то новое, але я не лечу... Ну, ну, таки некий опыт. Ну, это просто, ну, так, вось, ну, запросили, классно, мы пришли, выступили, але тое, что это там принесе популярно, конечно, мне подается, что для нас это важно, что вось это там певная песня, яна, як... Яны ж запрашаюць самі музыкаў. Яны ж запрашаюць, яны вырашаюць, хто будзе. І яны там праводзяць нейкія, там не ведаю, высновы там, чаму гэтая песня будзе ў песні года, ці там папулярна на ці не. Ну, для нас, мне падаецца, што гэта проста прыемна ўдзельнічаць, што пра нас ведаюць, што нас нават пазвалі адкрываць гэтае мерапрыемства. Ну, мы былі першыя. Ну, гэта было прыемна. Гэта прыемна, але песні года гэта не тое мерапрыемства, якое было раней. Напрыклад, 5-7 год таму да гэтага канцэрта адносіліся па-іншаму, таму што не было нічога іншага, інтэрнэт быў не такі зараз папулярны, але на той момант. Але ўсё ж такі тэлебачанне грае вялікую ролю. І калі ты адзін раз выступіў на песні года, цябе не заўважылі. А калі ты, напрыклад, выступіў некалькі разоў там, то, канешне, будуць заўважаць. І я лічу, што для артыста гэта вельмі важна. Таксама паказвацца і на тэлебачанні, і на радыё, быць у медыя-сферы, ад гэтага нельга адмовляць. Што вось мы ёсць, мы працуем. Канешне, гэта вельмі важна. Нікуды ты там зніклі на прасторах, да, сацыяльных сетак. Для нас гэта так і атрымоўваецца. Вось мы такія ёсць, вось мы зрабілі новую песню, вось наша новая песня. Пра якую мы ўжо распавілі там, і вось гэта... Гэта каторы мы прасыпаемся? Ну, напрыклад, ну, але гэта... Але мы іншую заспявалі, але ў сукупнасці гэта вось будзе ствараць пэўны вынік. Ну вось, вас жа ўжо заўважылі на адкрыцці фестываля «Лістапад», калі я не памыляюся. Так, мы таксама выступалі. Так, было прыемна нам паўдзельнічаць там. Такое вялікае мерапрыемства. Такое вельмі сур'ёзнае. Там... Сур'ёзнае? Ну, сапраўды? Так адбылося, што калі мы... Канешне, там прыходзіць усе... Такія, вось, яны хлопаюць вось так. Вельмі афіцыйна. Усё вельмі афіцыйна. І ты вось гэта так, ну, адчуваеш, так што... Не тое, што мастакі, багема, да, вось это, а тут усё. Ну, мабыць, багема мастакі, гэта ўсё ў кулуарах, альбо там дзесьці пасля. Але афіцыйная частка, яна павінна быць паўсюль, і нам не прывыкаць. Мы выступалі на славянскім базары, і на такіх вялікіх канцэртах, там, ведаю, Дзень незалежнасці, там, і тое ж Еўрабачанне адбор, ты самы эфір. Напэўна, гэта самы такі рэйтынгавы эфір, які ёсць у нашай краіне. Я думаю, што мы спачатку павінны пайграць, таму што пра Еўрабачанне мы не можам мы абмінуць гэтую тэму ніяк, а калі ўжо ёсць... Нас у Беларусі ніхто не можа абмінуць гэтую тэму. Канешне, калі ёсць голас і ёсць гітара, я думаю, ну гэта грэшная справа, каб усё гэта маўчала. Пра якую мы ўжо казалі, песню, якую мы зрабілі разам з Алегам Георгіевичам Хаменка. Вершы Павлюка Труса, музыка... Музыка гурта Наві. Плакалі ветры ў дуброве паранена, першае наше спатканне. Плакалі ветры ў дуброве. Вольна кацілася песня вясновая, свободна да светлага новага. Вольна кацілася песня, вольна кацілася песня. Плакалі вятры, вятры плакалі, плакалі вятры, вятры плакалі, плакалі.
дуброві галосячи. Плакали бор, смугла брови. Помніш ти наше спаткання у восі. Плакали вітри у дуброві. Плакали вітри у дуброві. Плакали вітри, вітри плакали, плакали вітри. Вітри плакали, плакали вітри. Вітри плакали, плакали вітри. Вітри плакали, плакали вітри. Треба было бачить, як Сержук подпевал «Плакали». Да, але мне не дают микрофон. Не хапает вас, не хапает подстримки. Ну, давайте вернемся. Да, Евробачення, чомусь це правда, як Артем зауважив, беларусы не можем мы обвинуть гэты конкурс, гэтую тему. Ледь не самым галовным ён стал, да, и калі уже поехал на Евробачення, гэта значит, что все, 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 все. Вось, ён лепший, ён поедет. Не ведаете, справа. Не ведаете так гэта, але то, что сапраўды эфир, які ладзіць Белтэлерадыёкампанія, гэта фінал нацыянальнага адбору, гэта, напэўна, самы рэйтынгавы эфір на тэлебачанні ў Беларусі. І нам пашчасціла патрапіць у яго ў гэтым годзе. І скажу па-чэснаму, гэта было вельмі крута. Таму што такой падтрымкі яшчэ не было дагэтуль у нас. І адказнасць. Неверагодная, конечно. Мы спевали по-белоруску, одиные сярод дзяцей. Так, одиные по-белоруску. И та команда, якая працавала так само, нам была вельми приемна. Ты люди, якія были на пляцоўцы, якія отказывали за гэта все. Это просто супер професійна. И гэта факт. И наши сябры, якія нас падтрымлівалі, дапамагалі, не толькі там, пачыная ад там адзення, нейкіх там яшчэ рэчаў, бэк-вакал, ребята, якія зрабілі там. Наши сябры. Так, відэа зрабілі нам, все былі сябры. Гэта і гэта дапамагло нам расказаць людзям о нашай музыцы яшчэ больш. Вось, больш шырока нас сталі ведаць, запрашаць і раскрываць нас. То бок не толькі па гэтай песні, але ў нас ёсць яшчэ, і гэта вельмі крута. Таму гэта цудоўны стымул для музыканта, нават не звяртаючы увагі на тое самае Еўрабачанне, калі вось ёсць магчымасць і жаданне заявіць пра сябе. Гэта цудоўная пляцоўка, але ў гэтым годзе ў нас ужо крыху іншае. Так скажем. Але калі вы зрабілі выбор на карысць беларускай мовы, не было такога, што... Мы не зрабілі выбор на карысць. Мы просто... Так, нас з'явілася песня, якая просто як песня была. Гэта не была песня, напісаная спецыяльна для Еўрабачання. І мы падумалі і вырашылі, што ну чаму б не паспрабаваць. Так, канешне, пасля адбору нам шмат пісалі. Нават члены журы нам пісалі і казалі, ну... трошку хаця б зрабіце там па-ангельску, ну зрабіце хаця б прыпеў, там нешта зрабіце. Мы казалі, не, не, мы не будзем. Навошта гэта? Калі, ну, калі мы трапім, можа быць. Мы казалі, але не, зараз... толькі па той прычыне, што гэта адбор у нашай краіне. Так, навошта? Мы хочам, каб нас людзі разумелі. Разумелі, канешне. Ваня, скажы, ты глядзеў гэты эфір? Аддаў свой голас за кагосьці? Я аддаваў голас, аддаваў за вас усе галасы, якія толькі мог. Глядзіў вочы, глядзі мне ў вочы. Але я не... І тэлефанавалі, і смс. І тэлефанаваў, што я ўпершыню ўвогуле глядзіў Еўрабачанне. Такіх было шмат. Таму што я не глядзіў ніколі дагэтуль. Але мы селі адразу з жонкай і сказалі, што сёння мы будзем яго глядзець, таму што гэта наві, і мы будзем галасаваць, да, таму і тэлефанавалі. Усё, што можна было зрабіць, мы зрабілі. Дзякуй, нам вельмі прыемна. І гэта цудоўна, што мы змаглі крыху аб'яднаць. Так, людзей. І вось ты, я б сапраўды, ну, разумела, што гэта такая адказнасць, я калі вось стала перад камерай, і там нам казалі 5 там секунд да выхаду на сцэну, там да пачатку эфіра, і ты вось стаіш і разумееш, што божачкі ты мой, зараз усе глядзяць, і яны ўсе за цябе, яны ўсе там будуць галасаваць, там падтрымліваць. Адказнасць неверагодная. Адказнасць такая, што я пасярэдзіне песні зразумела, што мяне ўжо там вочы нават, ну,
я не магу, я выгляджу на Артёма, і ён вачыма мне кажа: "Так, трымайся". Я разумею, Боже ты мой, эфір жа ж, там 3 хвіліны гэтая песня, а цэлае жыццё атрымліваецца. Мне здаецца, вас пашкадавалі, таму што уявіце сябе, калі б вы нават выйгралі гэты фінал, то ўсё гэта вы бачылі ўжо на сцэне Еўрабачання. Ну, цікава, гэта такі вопыт. Ну, цікава. Ну, мабыць, на той момант нам ўсё ж такі, я вельмі рады, што мы не патрапілі, таму што мы былі, мабыць, не зусім гатовы, і з большага ўсё ж, мабыць, гэта была не тая песня, якая патрэбна была. А я не ведаю, калі зразумець гатовы. Арцём ведае, да, якая песня патрэбна. Я не то што ведаю, у нас вось зараз у нас ёсць песня, і мы будзем упэўнена больш сябе адчуваць, калі ў нас атрымаецца выйсці хаця б у фінал. Мы ў гэтым годзе плануем падаць заяўку, і мы пісалі і казалі пра гэта, таму што вельмі шмат пытанняў нам задаюць, ці будзеце, ці пойдзеце вы. Мы кажам: "Так, мы пойдзем, у нас ёсць вясёлая, класная заводная песня па-беларуску, і мы працягнем гнуць вось сваю лінію". А вось да першага ўдзелу ў гэтым Еўрафэсце, так, гэта ўсё называецца. Вы цікавіліся Еўрабачаннем, глядзелі па тэлебачанні? Ну, сказаць, што так. Па тэлебачанні, можа, так, так. Ну, так, мы цікавіліся. Ну, ёсць Еўрабачанне. Мы цікавіліся, якая песня перамагла, нам было цікава, таму што мы музыкі, гэта вельмі важна. І сказаць па-чэснаму, вельмі шмат класнай музыкі прыязджае на Еўрабачанне. Класных гуртоў, вельмі адметных, са сваім каларытам, і гэта класна. Не, я памятаю, што мы нават там... Прабачце, я перабіў, калі мы не будзем датычыцца ўсіх пытанняў, якія заўсёды там крытыкі любяць расказаць, што гэта за конкурс, што гэта палітыка, што гэта там ля-ля-ля-ля-ля. Ўсё ж на першым месцы павінна быць музыка, і для нас гэта так. Мы такія яшчэ рамантікі з розовымі акулярамі, пакуль глядзім. І мы спецыяльна, вось, ну, не здымаем іх. Не здымаем іх і не хочам бачыць. А прапановы былі з боку прадзюсараў. Я думаю, што вам ужо задавалі, канешне ж, гэта пытанне, да, як зараз шмат там з Расіі, напрыклад, прыязджаюць і прапануюць свае паслугі. Ні, нам ніхто нічога не прапанаваў. Так гэта дзякуй Богу, я так думаю. Так, канешне, ну, вы ж паглядзіце, якія я у нас людзі класныя, яны падтрымліваюць. Можна сваімі, так? Так, мне падаецца, што можна ўсё сваімі рукамі зрабіць. Канешне, там ёсць такія, ну, такі ўзровень, калі патрэбен там і прадзюсар, і нешта яшчэ, але вось гэты фінал мы зрабілі сваімі рукамі. Гэта было цікава, цяжка, але вельмі моцна. І такі вопыт класны, вельмі класны вопыт. Гэта круто, всё роўна ў дзелах гэта вельмі вялікі вопыт, і малайцы. Трымаліся годна. Мы хваляваліся таксама разам з вамі. Разумею, канешне. Вось я не магу не запытацца яшчэ пра адну рэч. Што ты? Не, ты ўсё Еўрабачанне, даеш? Не, я ўжо хацеў адысці ад Еўрабачання. Вось Еўрабачанне. Як вы адносіцеся да спорту? Пачакайце, я вас адчуваю, што ў нас флюіды ідуць такія ад гледачоў. Гэта не ад мяне. Што трэба нешта паспяваць, а потым мы ўжо... Хочаш перайсці, так? Ну, так, хачу так перайсці. Што гэта будзе? Што гэта будзе, Артём? Ну, трэба... Больш сумную песню заспяваць. Так? Ну, мы не будзем... Пасля Еўрабачання нешта сумнае. Так, ну, канешне, потым ўжо эмоцыі іншыя. Мы думалі заспяваць вам новую песню, а пасля вырашылі, што не трэба. Вы пачуеце яе ў эфіры. У студыйным варыянце гэта будзе больш. Не заслужылі мы з табой, Сяржук. Не, пакуль што хіты. Добра. Чакай, пачакай, хоць трошкі. Птушкі ў небе малююць кропкі, нібы твой пілігрым у дарозе. Не пакіну цябе ніколі. Пачакай, паглядзі, я пабач, і здаецца, што ўсё без конца, толькі мора вакол
і човен, тільки море вокруг. І кожний гук узніме нас, засяє у серці зорка. Ми відчуваємо новий шлях. Почекай, почекай, хоч трошки, ніби той перегрим я побач, тільки море вокруг і човен, тільки море вокруг. Чудово. Дякую. Одна з моїх улюблених пісень. Дякую великі вам. Ну і Іван, усе ж таки про гэта. Так. Усе ж таки про гэта. Дайшлі да гэта. Мы не мучимся. Як ви адноситеся до спорту? Я вельми люблю спорт. Калі вось я там прыходжу на які-небудзь матч футбольны там ці хакейны. Беларусь-Францыя, Беларусь-Люксембург. Напрыклад, калі я вось знаходжусь у гэтым эпіцэнтры, так, то, канешне, я пачынаю самая вялікая заўзятарка. Я каментую, я шмат. Нават мужыкі я кричалку нейкую ведаеце? Нічога не ведаю, просто крычыце. Крычалка нейкая. Атакуй. Вось якое небудзь такое. Вось яны пра гэта. Всё равно получишь шайбу! Кажыце, калі ласка, вось гэты гімн зборнай по футболу, я яго не чуў. Наперад белакрылы. Ён быў падобны на гэтую крычалку? Не, не, не. Гэтую крычалку мне тата навучыў. Тата, прывітай тебе. Тобок, зараз можна сказаць, што гурт Наві збірае стадыёны. Тым больш пераважна аўдыторыя мужчынская, вы разумееце, да? І можаце гэтым тыцкаць, вы што не глядзелі, як мы на стадыёне выступалі, якія дзяўчынкі, да, якія студэнты, нармальныя мужыкі, вот такія сур'ёзныя, здаровыя дзядзькі, якія зараз і Наві збіраюць стадыён. Ну, ведаце, мы калі гэта прапанова да нас і так вось прыйшла, мы так адразу не ведалі, што рабіць. Мы, ну, вырашылі, ну, окей, паспрабуем. І так класна яна напісалася, мы вырашылі адразу, што не будзем там пісаць пра ніякія там, не ведаю, мяч, там яшчэ што-небудзь такі, вось поле там, фанаты, падтрымка, што-небудзь такое. Мы вырашылі, што трэба падтрымаць і зрабіць штосьці такое, не ведаю, вялізнае штосьці. І белыя крылы адразу натхніла нас на тое, каб заспяваць наперад белакрылыя. Гэта такая галоўная радок у песні. Цудоўна тое, што яна па-беларуску. Гэта нам таксама вельмі падабаецца. І мы зараз падтрымліваем вось кожны дамашні матч нацыянальнай зборнай. Мы спяваем і вельмі так адчуваем, канешне, моц. А ёсць ужо, што заўзятары футбольныя падпіваюць таксама? Ну, канешне. Канешне, так. Нават футзборная, боже ты мой. Нават зборная, калі яны першыню пачулі, калі была прэзентацыя, яны пачулі песню, яны так, там, недзе ў куларах мы стаялі, яны кажуць,
Не, ну нам падабалася, ну нам падабаецца, што там не шмат слоў. Што ўсё проста, што наперад белакрылыя і ўсё. Ну гэта класна, мне падаецца, што для іх таксама гэта важна, каб ім падабалася таксама. Ну, канешне, ж павінны ў кулуарах адзін другога называць. Вітаю, белакрылыя. Аўтографы яны ў вас яшчэ стараліся. Не бралі футбалісты ў вас аўтографы? Не, яны кажуць, о, ну во, новая песня будзе ў тэлефоне, а то ў мяне толькі абдымі мяне. О, ёсць такое было. Памятаеш? Ну гэта спорт. А калі вы ўжо прыйшлі на адкрыццё кінафестывалю «Лістапад»? Ці любіце вы кіно? Зараз будзе пытанне. Не, мы ведаем адказ. Не, тое, што кіно, ну я думаю, што ўсе любіць кіно, да? Проста пытанне тым, хто якое кіно любіць. А напісаць саундтрэк? Ну, вось... Тая песня, якая выйдзе ў нас з Евгенам Крышкаўцом, яна вельмі падобна на саундтрэк, і нам было б вельмі прыемна, калі б ўсё ж такі якая-небудзь песня змагла патрапіць у штосьці сур'ёзнае. Нейкія песні трапілі ў такія кароткія метры, але ўсё ж такі мы спадзяемся, што мы... Кожны музыкант или жудо павінен прыйсці да таго, каб стварыць саундтрэк, таму што гэта сур'ёзная праца. Як зараз існуюць праекты, так, нямое кіно, вось агучка гэта, так. І паказваць нямое кіно. Ну, гэта не наша гісторыя, магу сказаць дакладна, таму што ўсё ж такі у нас інструмент вакальны, гэта вельмі важна, да. А нямое кіно, яно прадугледжвае ўсё ж такі больш такое пагружэнне ў атмасферу. Гэта не зусім наша, але вось саундтрэк да пэўнага фільма, я спадзяюся, у нас мы прыйдзем да гэтага. Мне падаецца, што не тое, што мы прыйдзем да гэтага, а што з'явяцца такія песні, якія там рэжысёр там ці хто-небудзь, хто пачуе, адразу зразумее, што гэта. Ён сразу зразумее, што гэта вось тое, што патрэбна. Ну, альбо так. Да гэтага фільма па сэнсе ці яшчэ як-небудзь там стылістычна, не ведаю. Ну, то бок вы не будзеце сесць, як жа што тут нам напісаць што-небудзь такое. Як і з гімнам таксама такога не было. І, ну, калі вы так ніколі не бывае, насамрэч. Вас крыці ўсё так лёгенька ідзе. Я нават выпісаў цытату з вашай старонкі, так, ВКонтакце, там вось было напісана: «Адчуванне і эмоцыі аднавіў уражваюць сваёй стабільнасцю». Это хто можа, так напісаў? Можа, яны чараўнікі, ну там было калдуны, можа, яны чараўнікі. Вось, да. Як у Гарри Поттеры, так? Інкодіум лавёса. Можа... Вось мы ведаем, да якога наступнага фільма будзе саундтрэк. Фэнтэзі якой-небудзь, так? А які, ну вось, конкурсы, ўсё роўна ўдзельнічаць у конкурсах, вось «Заспявай 2.0», гэта было ў мінулым годзе, так? Ці варта далей? Ну, ўжо, мне здаецца, што настолькі ўжо самадастатковы гурт. Ну, «Еўрабачанне» гэта так сама. Ну, канешне, варта. Не, ну, «Еўрабачанне» зразумела, але вось, напрыклад, скажа, мясцовы гэта беларускі нашы конкурсы, ці варта ўжо вам іх удзельнічаць? Я лічу, што конкурсы... То скажуць потым маладзіж, у колькі ўжо можна, слухайце, гэтыя пенсіянеры знакаміты, яны ўсё лезуць і лезуць у гэтыя конкурсы, даць нам дарогу. Так пра гэта і ідзе гаворка. Конкурсы ствараюцца, кожны конкурс, нават самы вялікі, самы маленькі там, ён ствараецца толькі для таго, каб расказаць пра сябе. Неважна, то бок «Славянскі базар», «Новая хваля», «Еўрабачанне», альбо «Заспявай 2.0», альбо яшчэ што-небудзь. Гэта проста магчымасць расказаць пра сябе. Калі ты перамагаеш альбо сапраўды заяўляеш на гэтым конкурсе пра сябе, галоўнае працягваць працаваць. А то бываюць такія, і гэта большасць гісторый, калі ты чалавек перамагае, ўсё. І адна песня. І ўсё, праходзіць год-два і да пабачэння. Самае галоўнае выкарыстаць гэта як проста магчымасць, ну, працягваць далей. Выпусціць альбом, паехаць у тур, там, не ведаю, ну, працягнуць працу. На гэтым паехаць у Турцыю, хацеў бы я сказаць. Турцыю. Вось, ну, у нас уже падыходзіць час. Так, час уже няма, на жаль. Мы, канешне ж, зычым вам галоўнае здароўе. Дзякуй вялікі. Хапіла яго гэтых сіл і эмоцій у першую чаргу, і фізічных таксама ж, канешне, каб новы альбом атрымаўся, каб прыйшлі, людзі прыйдуць абавязкова, каб усё было, мікрафоны не фанілі. Каб усё было важна. Каб усё было класна і новых альбомах, альбомаў новых нейкіх сумесных праектаў. Здзіўляйце нас далей. Скажу шчыра, што, напрыклад, вашай песні «Выберу сам», яна проста столькі людзей ўжо лякуе, да, вылечвае, калі дрэнны настрой, ці нейкая хоць шоу. Яна сапраўды дапамагае. Таму ўсяго вам добрага. Вы зараз заставайцеся з намі, таму што напрыканцы скажам, напрыканцы яшчэ заспявае нам гурт «Наві». Але зараз павесялімся таксама з Александрам Карынманам. Патрапі ў тэлік.
Друзья, в честь такой прекрасной погоды, снежной, замечательной, яркой зимней, мы решили немножечко изменить название рубрики. Ну, на сегодня не попади в телек, а попади в Каринмана снежком. Давайте посмотрим, как на это отреагируют жители города Витебска. Ну, пожалуйста. Вот такая вот. Я на работе, мне не надо. А, понял, извините. Бегу на работу, опаздываю. Ладно, мы тогда вслед бросим вас. Даже некогда. Вы знаете, в моем возрасте уже не солидно бросать телеведущих. То, а кто говорит о солидности? Ладно, хорошего настроения вам. Спасибо. Я не так вас. Ты такой красивый мальчик, такой добрый. У меня рука не поднимется бросить вас. Спасибо вам большое. У нас проходит акция «Брось снежком в телеведущего». Как тебя зовут? Стасян. Стасян, ты можешь слепить снежок и запулить меня? Угу. Пожалуйста. Давай. Ё-моё, Стас, вот, давай мне на голову. Круто. Круто. Давай опять, Стас. Послушай, у нас проходит акция, не убегай от нас. Называется «Брось снежком в телеведущего». Ты не могла бы слепить снежок и бросить меня? Давай, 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 давай. Молодец, давай пятерочку. Умница. Спасибо большое вам, хорошего настроения. Давайте. Давайте, давайте. Все, бросили. Давайте пять. Хорошего дня. Вам хорошего. Не могли бы поучаствовать в нашей акции? Она называется «Брось снежком в телеведущего». Слепить быстренько снежок и бросить меня. В тебя? Да. Помогаю людям, но у меня ничего не получается. У человека разъехалась куртка. Извечная проблема, понимаете? Слушай, ничего не получается. Вообще ничего. Надо ехать тебе домой. Как ты не займешься? А, то есть можно в школу мне не идти? Не, надо в школу идти, там тебе помогут. Кто учителя. ОБЖшник есть? Нет. Как нет? Как... Трудовик есть. Вот, трудовик, он такие проблемы решает. Как зовут трудовика? Чеслав Динонович. Давай ему привет передадим. Чеслав Динонович, передаем вам привет. И почините ему куртку, значит. Так, пожалуйста. Ну что, друзья, все норовят меня бросить снежком и поднять себе настроение. Поехали! В завершении нашей сегодняшней рубрики «Попади в Каринмана». Не снег попадет в Каринмана, как это было только что, а Каринман попадет в снег. На сегодня все. Пока. Ну, вось, телефануйте, Александр Каринман заўсёды прыедзе, готовы, куды прыехаць. Готовы прыехаць і расказаць пра тое, што адбываецца. Ну, а мы зычым, як заўжды, вам шчасця, здароўя і кахання і запрашаем 14 лютага ў Менск на прэзентацыю новага альбома гурта «Наві», які зараз заспявае вам цудоўную песню. Ну, разам мы з табой жа не паедзем. Не. Ну, пакуль. Пасовку праязджайце. Той, хто спаткаў ужо сваё, побач твоё рукі тепло. Сонцам сагрэты я наскрозь. Той, хто паверыў, перамог. І толькі калі заплюшыць вочы, наш берег цяпер такі бясконцы. І толькі калі заплюшыць вочы, кожны свой дзень і кожны свой крок я выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень і кожны свой крок я выберу сам. Ха-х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 а
калі заплюшыць вочы, наш бераг цяпер такі бясконцы. І толькі калі заплюшыць вочы, кожны свой дзень і кожны свой крок, я выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень і кожны свой крок, я выберу сам. Кожны свой дзень, кожны свой крок, выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень, кожны свой крок, я выберу сам. І толькі калі заплюшчыць вочы, наш бераг цяпер такі бясконцы. І толькі калі заплюшчыць вочы, кожны свой дзень і кожны свой крок, я выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень і кожны свой крок, я выберу сам. Кожны свой дзень, кожны свой крок, выберу сам, я выберу, выберу сам. Кожны свой дзень, кожны свой крок, я выберу